Piszą teraz. No to ja tych siedzących mam. Ja siedzących mam. Dobry wieczór. Поколькі бачу, што з мікрафонам там яшчэ штосьці робяць, то я свой узяў на всякі выпадак. Рады вітаць вас на бардаўскай восені. Мяне завуць Мікола Ваўранюк. Не першы раз у вашым доме культуры, вельмі з радасцю заўсёды сюды прыязджаю. І арганізатары сёлетняй бардаўскай восені просили меня зачитать такую формулку, кому мы и за что удячны, а кто организует, але выбачайте, мне треба зрабіць гэта так. Организатором сёлетняй бардаўскай восені является фонд Тутака, старшыня Павел Станкевич тут у зале, можно его привітаць, будзе, я думаю, ему приемно. Фонд Тутака пераняў і развінуў досвед ініцыятара і шматгадовага арганізатара фестывалю «Бардаўская восень», звязу «Шчыты», звязу «Карысць», адукацыі і прамоцыі беларускай культуры. Партнёрамі сёлетняй бардаўскай восені з'яўляюцца Бельскі дом культуры, Беластоцкі тэатр лялек, гмінны цэнтр культуры ў гарадку, Infinity Group, беларускі пен-цэнтр. Задание дофинансовало Министерство внутренних справ и администрации. Публичное задание так само финансуется так само со сродков Подляского воеводства и со сродков бюджету городу Белосток. Фестиваль так само дофинансовала амбассада Королевства Нидерландов у Варшаве, а медиа подтримка з боку Польського радіо Білосток, телевізії Білсад, Білоруська радіорація, ТВП3 Білосток, Радіо Акадера, газети Виборча, газети Współczesnej і Кур'єра Параннага. Спадзяюся, што гэта ўсё, што нічога я тут не пераблытаў. Ну, перш-наперш хацеў бы павітаць вас, шановная публіка, вас, якія тут сабраліся. Ну, з гаспадыняй гэтага аб'екту Магдаленай Лотыш і гаспадаром зямлі гарадоцкай Войтам Веславам Кулешам, на якога хіба заўсёды можна разлічваць, калі добрыя мерапрыемствы ў гэтым доме. Сённяшнюю вечарыну пачнем з сустрэчы з Уладзімірам Арловым, якога запрашаю на сцэну. Выдатны беларускі пісьменнік, празаік, паэт, узнагароджаны шматлікімі прэміямі літаратурнымі як у Беларусі, так і за мяжой, між іншым лаўрэат, калі не памыляюся, першай прэміяй паэт свабоды ў Гданьску. Гэта быў першы выпуск еўрапейскі паэт свабоды. Так што вітаю спадара Владзіміра. Ja bardzo dwie osoby, czy... Tak, mniej więcej. Так. Добре. Я буду трымаць, думаю, што можна ўжо седзячы. Я, конечно, мог бы доўга пра спадара Владзіміра гаварыць, але я думаю, што тут не справа в энцыклапедычных ведах, бо кожны можа сабе сёння праверыць, узяць Вікіпедыю, заглянуць у інтэрнэт і прачытаць пералік кніжак, прачытаць тыя літаратурныя прэміі. Я б хацеў пачаць з таго, кім для майго пакалення з'яўляецца спадар Уладзімір Арлоў, а для майго пакалення гэта я маю на ўвазе тое пакаленне, якое дарастала, якое сталела яшчэ у другой палове 80-х гадоў 20-го стагоддзя, прыходзіла ў даросласць, якое потым самое нешта спрабавала рабіць. І тады для нас, як такі свежы подых паветра з Беларусі,
праз гэтую шчыльную мяжу сяброўства, якую цяжка было вельмі пераехаць з аднаго боку на другі. Тут, дарэчы, старэйшыя памятаюць, што тут у Баброўніках не было гэтага пункту пропуску, які, здаецца, такі натуральны цяпер у гміне. І проста у Бераставіцу не можна было паехаць вось так, а трэба дзесьці праз Кузніцу ці яшчэ далей. На фоне тае афіцыйнай культуры, якая прыходзіла з Савецкага Саюза ў Польшчы, і там аскепкі беларушчыны дзесьці прасочваліся праз гэта, то для нас такія, памятаю, 3 галасы вельмі свежыя, іншыя прыйшлі. І гэта, памятаю, паэзія Олега Мінкіна, якая разбурала таксама і гістарычныя міфы, але ўжо тое, што ён у вершы пад загалоўкам «Кастрычнік» не пісаў нічога пра кастрычніцкую рэвалюцыю, а пра тое, як ападае лісце, якая прыгожая восеньская прырода, гэта ўжо было рэвалюцыйнае. Гэта спеў Сяржука Сокалава-Воюша, яго песні бунтарскія, і проза Владзіміра Арлова. Першы зборнік, калі я не памыляюся, быў, прынамсі той, які я, здаецца, атрымаў у руках, «Добрый дзень, моя шыпшына». І ён, я ўжо сёння то гэта на такім узроўні нейкіх цёплых пачуццяў успрымаю, успамінаў. Нават цяжка сказаць, чым гэтая проза заваражыла, але яна была, кажу яшчэ раз, паўтаруся, як такі подых свежага паветра. І да сённяшняга дня так Владзімір Арлоў піша, не перапісвае сваіх кніжак, а стварае новую якасць у беларускай літаратуры, у тым і паэзіі. Яшчэ, гартаючы, не так, я ўзяў свае кніжкі Владзіміра Арлова, якія стаялі ў мяне на палічцы, так паглядзеў і знайшоў вельмі цікавы аўтограф. Аказваецца, што я атрымаў кніжку, тут я яе не маю, тут складаная сітуацыя без століка, калі мы маем артефакты такія, але на падлогу пакладу. Кніжку «Дзень, калі ўпала страла», а яна тут важная справа, бо аказваецца, што тут яшчэ сімвалізм і вокладкі іграе. Так, «Дзень, калі ўпала страла», і я пабачыў тут прысвячэнне шаноўнаму Міколу Ваўранюку з самымі добрымі зычэннямі. Владзімір Арлоў, лістапад 1988 года. Мы паспрабавалі тут успомніць, як мы, дзе мы маглі сустрэцца тады. Але гэта гэта не такі важнае. Важнае, чаму я пра гэта кажу. Па-першае, ясна, каб так трошки пахваліцца, скажем, знаёмствам са славутай асобай, але па-другое, хочу сказаць, што Владзімір Арлоў дзесьці дачуўся пра нас, таксама пра маю асобу, калі падпісаў ёй кніжку, што цікавіўся нашай зямлёй, нашай Беласточчынай. Не сёння, учора, а яшчэ даўно таму. І Беласточчына вам не чужая. И гэтая земля так само. Добрый день, дорогие сябры. Я, по-перше, хочу подяковать за гонор выступать на адноўленай бардаўскай восені и за гонор выступать на беластоцкай падляшскай земле, якая мае такую богатую, славутую культуру и гісторыю, якая дала свету шмат выдатных асобаў. І трэба сказаць, што гэтыя асобы натхнялі шматлікіх творцаў, тым ліку і літаратараў, і я не
выключення. Ну, сапраўды, Мікола Вавранюк мае рацыю. Я ведаў пра маладых тады яшчэ, як і я, беластоцкіх хлопцаў, якія займаліся беларускай справай, выдавалі часопіс «Сустрэча», якім мы зачитваліся у Беларусі. Таму вот і ўзнік тут аўтограф. Мы пра эту кніжку яшчэ пару слоў потым скажам. Дзень, калі ўпала страла. Але гэтыя як бы наши сучаснікі, Мікола там і іншыя мае сябры, знаёмыя, якія тут ёсць у этой зале, якія жывуць на гэтай зямлі, яны яшчэ не сталі героямі маіх кніг. Дай Бог ім яшчэ як бы здзейсняць славутыя чыны якія-небудзь і доўга жыць. Вось. Але папярэднікі іхнія, канешне, мяне, вашы суайчыннікі мяне натхнялі даўно, і у маіх кнігах шмат асобаў, шмат падзей, звязаных з Падляшшам. І я вот сёння паспрабаваў толькі невялікую частку аднавіць у памяці тых, пра каго я пісаў. І можа быць, пачну я з гісторыкаў нашых выдатных, прафесараў Віленскага універсітэта, Міхала Бабровска, Ігната Даніловіча, якіх называюць прабацькамі беларускай нацыянальнай ідэі. У мяне пра іх ёсць асобныя апавяданні. У мяне ёсць эсэ пра Міхала Рукевіча, які таксама нарадзіўся на Беласточчыне, які такім зусім безвусам юнаком ваяваў у арміі Наполеона, быў сярод тых, хто імкнуўся адрадзіць незалежнасць Вялікага княства Літоўскага. І потым ён праз 10 гадоў ужо пасля тых падзеяў, калі быў студэнтам Віленскага універсітэта, ён пісаў такія вершы: «Так калі паклічуць трубы нас у сонечны прасцяг, дружна ўздымем вольналюбай мы з пагоняй нашый сцяг». Міхал Рукевіч быў сябрам патрыятычна таемнага таварыства філаматаў і затым таварыства філарэтаў і прымяністых. Вось. А потым ён нейкім чынам пазбег, відаць, быў добрым канспіратарам, пазбег суду, арышту, высылкі і жыў тут як бы ціха ў вёсцы Завыкі нейкі час. Так, это беластоцкі павет, па-мойму, і стварыў у 1825 годзе таемнае патрыятычнае таварыства «Вайсковыя сябры», якое дзейнічала на Беласточчыне і на Гарадзеншчыне. Ну, чым сканчвалася дзейнасць такіх таварыстваў, можна сабе ўявіць. Ён быў асуджаны потым, калі схапілі яго царскія жандары, да смяротнага пакарання, якое замянілі сібірскай катаргай. І там сярод гэтых сібірскіх, сярод тайгі і сопак гэтых сібірскіх згасла яго кароткае жыццё. Ну і з Беласточчыны паходзіць яшчэ адзін мой герой, добра вядомы, безумоўна, і ў Польшчы, Сымон Канарскі, адзін з кіраўнікоў вызвольнага паўстання 1830-1831 года, які быў сярод тых, хто з эміграцыі вярнуўся на родную зямлю, каб зноў распаліць іскры змагання, каб ствараць партызанскія аддзелы. Праз некалькі гадоў ён быў схоплены таксама як бы агентамі трэцяга аддзялення царскага і ў 1839 годзе расстраляны ў Вільні. А роўна праз чвэрць стагоддзя апошні раз убачыў тое самае сакавіцкае віленскае неба, узыходзячы на шыбеніцу, на эшафот, Кастусь Каліновскі, пра якога, напэўна, не трэба вам шмат гаварыць, таму што вы сустракаеце яго партрэт, уваходзячы ў свой дом культуры. І я быў вельмі шчаслівы, патрапіўшы вот упершыню недаўна ў маім жыцці ў Мастаўляны, дзе пачаўся жыццёвы шлях.
Кастуся Каліновскага. Ну і я пісаў пра Ігната Гриневіцкага, які нарадзіўся ў Бабруйскім павеце, але дзяцінства якога юнацтва прайшло таксама на Беласточчыне, у Гриневічах. Вось, гэта быў рэвалюцыянер, нарадаволец, які выканаў прысуд, вынесены народнай волей цару Александру II. Ну і, можа быць, яшчэ пару імёнаў. Может быть, уже не буду так падрабязна пра іх гаварыць. Гэта беларускі мітрапаліт Мельхіседек, прыхільнік аўтакефаліі беларускай праваслаўнай царквы. Ну, ён нарадзіўся як Михаил Паеўскі, таксама на беластоцкай зямлі. Тут у Кузніцы нарадзіўся Васіль Захарка, першы прэм'ер Беларускай народнай рэспублікі, ураду Беларускай народнай рэспублікі, таксама мой герой. Вот, які пазбег расправы ад рук сталінскіх катаў, все-таки з'ехаўшы як мага далей. Ну і яшчэ я згадваю аўтара гімна «Мы выйдзем шчыльнымі радамі» Макара Краўцова, якога закатавалі ў беластоцкай турме у снежні 1939 года. Гэтыя каты сталінскія. Ну і мне хочацца сказаць, што зусім недавно я напісаў такі невялікі аповед пра літаратуразнаўцу вядомага беларускага Серафіма Андрыюка, які ўсё сваё жыццё пражыў там у Беларусі, але нарадзіўся таксама на вашай зямлі. Я яму ўдзячны за тое, што ён мне даваў рэкамендацыю ў саюз пісьменнікаў. Ну і шмат хто яму ўдзячны за тое, што калі ён працаваў адным з кіраўнікоў выдавецтва «Мастацкая літаратура», ён якраз бараніў ад цэнзуры і спрыяў выданню твораў Васіля Быкова, Вячеслава Адамчыка, Уладзіміра Караткевіча. Ну, яшчэ хочу сказаць, што і падзеі, якія адбываліся на гэтай зямлі, мне таксама добра знаёмыя, дарагія, адлюстраваныя ў маіх апавяданнях. І найперш гэта падзея паўстання 1863 года, і я яшчэ не трапіўшы сюды, я добра ведаў, вельмі даўно ўжо добра ведаў такія назвы, як і Чыжыў, і Лапы, і Сямяцічы, і Белавежа, не кажучы ўжо пра Беласток, там гарадок, Бельск, Цігайнаўку, бо там таксама дзейнічалі мае героі. Ну, чаму дзейнічалі? Ну, дзейнічаюць на старонках кніг. Серафім Андраюк, сваяк майго цесця, з вёскі Градалі, гміна Чыжы, гміна Ворля. Так што я тут зноў тыя лёсы пераплятаюцца. Ён дзіцем з сям'ёю выехаў пасля Другой сусветнай вайны ў Беларусь. Гаспадар Уладзімір па адукацыі гісторык, і хаця выяўляе сябе ў літаратуры, у паэзіі, у прозе, як мы чулі, гістарычная тэма прысутнічала ўжо з пачатку творчасці, і таму так добра уваходзіць у жыццё, ў лёсы тых сваіх герояў. І я пакуль задам пытанне, хацеў бы яшчэ паказаць, што гаспадар Уладзімір і надалей займаецца ці папулярызацыяй гісторыі, то на самым высокім узроўні. Тут таксама проста кніга «Краіна Беларусь», без якой, напрыклад, мая жонка, якая працуе ў школе і вучыць дзетак беларускай мове, не ўяўляе, каб не паказаць дзецям гэтай кнігі і на яе аснове не тлумачыць фенамену Беларусі. І, гаспадар Уладзімір, якую ролю і ў тым, што вы пачалі вывучаць беларускую гісторыю, што вы закончылі гістарычны факультэт, але таксама і ў тым, што вы сталі пісьменнікам, які у сваёй творчасці сягае ўглыб беларускіх вякоў, якраз які ўплыў на тое мела месца вашага нараджэння, Славуты Полацак.
Ну, гэта кніга, дарэчы, краіна Беларусь мае працяг. Краіна Беларусь, Вялікае княства Літоўскае. Гэтыя кнігі выйшлі ўжо на некалькіх мовах, у тым ліку па-ангельску і па-нямецку, так што несуць веды пра беларускую гісторыю свету. І ёсць у самых розных бібліятэках. Калі яна выйшла, то я атрымліваў там просьбы даслаць кнігу з аўтографам і з папскай бібліятэкі, з Ватыкану, і праз нунцыя перадаваў, і з каралеўскай бібліятэкі ў Стакгольме, і з бібліятэкі Сенату, не Сенату, а Кангрэсу Злучаных Штатаў Амерыкі. Так што это, канешне, грэла душу і пацвярджала, што недарэмна займаюся я гэтай справай. Безумоўна, мае рацыю спадар Мікола, гаворачы пра месца майго нараджэння, бо я глыбока перакананы, што месца нараджэння увогуле для кожнага чалавека, гэтай геніус локі, па-лацінску кажучы, геній месца, ён можа адыграць у жыцці, у лёсе вельмі вялікую ролю. Я сапраўды нарадзіўся ў самым старажытным горадзе Беларусі, адным з самых старажытных гарадоў усходняй, напэўна, цэнтральнай Еўропы, у Полацку, які вядомы з летапісу хронік з 862 года, а насамрэч, як і Кіеў, скажам, які таксама пад практычна тым самым годам згадваецца, але насамрэч і Кіеў, Полацк на некалькі стагоддзяў старэйшыя, і украінцы ўжо адзначылі даўно 1500-годдзя вось Полацка, і я ўсё мэра угаворваў, пакуль ён у турму не трапіў Полацкага, таксама адзначыць 1500-годдзя. Ён быў нібыта і не супраць. Чалавек, які шмат зрабіў для Полацка, цяпер, на жаль, там зусім іншы мэр. І ведаеце, радзільня, дзе мы тады маленькія палачане, палачаначкі з'яўляліся на свет, яна стаяла побач зусім з Сафійскім саборам на верхнім замку ў Полацку. І моя мама расказвала, што якраз вокны палаты, дзе я ўпершыню падаў свой голас, выходзілі на вежы Святой Сафіі. В это окно моя мама Марія показала маленькага мяне майму тату Алексею. І я, убачыўшы гэтымі дзіцячымі маленькімі вачанятамі гэты свет, Сафійскі сабор, тату, ад пачуццю, які мяне перапоўнілі, як згадвала мама, абсікаўся, і так пачаўся як бы мой жыццёвы, но затым ужо і творчы шлях. І ведаеце, калі ты нараджаешся ў Полацку, то, безумоўна, улюбёныя дзіцячыя гульні — гэта пошукі старажытных скарбаў, пошукі падземных хадоў, якія сапраўды ёсць рэальнасцю, якія яшчэ падораць, можа быць, сенсацыйнае адкрыцце. Гэтыя падземныя хады злучалі ў сярэднявеччы полацкія манастыры і храмы, і потым адзін літаратуразнаўца напісаў, што полацкія якраз лабірынты прывялі Владзіміра Арлова на гістарычны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэту. Вы пра Полацк пісалі шмат, пісалі не толькі пра гісторыю, але памятаю, як вы пісалі пра Полацк свайго дзяцінства, пра тыя вулічкі, там, здаецца, альбо драўляная забудова, альбо хрушчоўкі былі такія, але як бы ад славутай, ад велічай мінулай, то там, дзе вы выхоўваліся, не так і шмат і засталося. Трэба было гэта ўсё знайсці. Вы вельмі цёпла пра гэта апісваеце. Таксама памятаю такую фразу, там, як пра Полацк, пра гэтую вуліцу шматнацыянальную, там шмат габрэяў было, і такія, і як вы думалі, што гэта ўсё былі тутэйшыя імёны, там Шлёма, Іцхак, кажа, і адзін мой бацька быў з такім нетутэйшым імём Владзімір. Не Владзімір, выбачайце. Алексей. І хто вам дапамагаў як бы шукаць тое славутае мінулае, і карацей, адкуль у вас замілаванне беларускай гісторыяй, беларускай мовай, бо геніус лёці — гэта адна справа, але другая без настаўніка ў жыцці, без людзей.
было б вельмі цяжка. Ну, от цікавую тему закрануў гаспадар Мікола. Гэта сапраўды прысутнасць габрэяў у маім дзяцінстве. Напэўна, полацкія габрэі удала эвакуяваліся, потым вярнуліся. І мы жылі ў такім раёне, дзе часцей па вечарах, калі людзі вярталіся з працы, гучала мова ідыш. І вот уявіце сабе, што я ў дзяцінстве таксама мог на ідышы гаварыць, таму што ведаў некалькі сотняў слоў. І памятаю, прыходзіш у парк атракцыёнаў, там дзе-то каруселі, там розныя самалёты такія, і стаяць перада мной там гэтыя хлопцы габрэйскія і кажуць: драйся копіяк з білет Розі Саламонаў. Не, я таксама падыходжу і кажу, на нешта пытаецца, я нешта адказваю на ідыш, але потым яны ўсе, як яны ў 41-м арганізавана з'ехалі, так яны недзе ў сярэдзіне 60-х арганізавана з'ехалі в Ізраіль, і гэтыя нашы вуліцы проста апусцелі. І гэта таксама частка дзіцячых успамінаў. У мяне ёсць апавяданне, мой сябр Вова Цымерман, яго некалькі разоў друкавалі, перакладалі в Ізраілі. Там вот яны цяпер жывуць, некаторыя мои аднакласнікі, героі маіх таксама апавяданняў. Хто мне дапамагаў? Выбачайце, зараз вернемся, толькі бо забудуся. Вова Цымерман гэта таксама мой сябра Вова Цымерман, гэта прыклад, як Владимир Орлов, так сказать, творча разбираецца з рознымі міфамі ці стэрэатыпамі, як ён іх пераапрацоўвае. Аказваецца, што зусім не там, не так, скажам, у нашым стэрэатыпах, як мы габрэяў успрымаем. Вова Цымерман гэта быў такі жулік, можна сказаць, баксёр. І жулік, і барацьбой вольнай займаўся там. Апавяданне вядзе да фіналу, якога тут не працытуем. Не тыповы быў, можа быць. Альбо, можа быць, у нейкім сэнсе тыповы для полацкіх габрэяў. Але гэта тыповае для вашай творчасці, што вы проста вельмі часта адкрываеце вочы на нешта, што нам здавалася, што мы ведаем, а гэта не так. Але ўсё-такі Полацк быў, безумоўна, ў 19 стагоддзі, як і шмат якія гарады, мястэчкі, у тым ліку і тут, на падляшскай зямлі, быў габрэйскім па мове, калі была эта межа аселасці там, і жыло там больш за 50% габрэяў. І нават Мэрин Энтін, класік амерыканскай літаратуры, паходзіць з Полацка, дзяўчынкай выехала з бацькамі за акіян. Але ўсё роўна Полацк, канешне, найперш гэта старажытны беларускі горад. І вот гісторыя, безумоўна, мяне найперш натхняе беларуская наша, бо Полацк, вот тут феномен таксама, это генія месца. Полацк, як ніякі іншы горад, даў Беларусі і свету велізарную колькасць выдатных асобаў, скажам, пачынаючы з нашых першых вядомых гістарычных герояў, Рагвалода і Рагнеда, і потым асветніцу Ефрасіню, можа быць, самую адукаваную жанчыну ва ўсёй Европе, можа быць, у 12 стагоддзі, і потым тут в этом шэрагу Францішак Скарына, які даў беларусам чацвёртую ў свеце друкаваную Біблію на народнай мове. Настолькі апярэдзілі немцы, чехі і італьянцы нас, беларусаў. Так, і гэты шэраг можна працягваць, таму што полацкая земля, калі я крыху шырэй разглядаць, дала і Рыгора Барадуліна, і, вядома, ўсяму свету Васіля Быкова, бо там на этой усадчыне, адкуль яны родам, калі кажуць «паедзем у горад», гэта значыць «паедзем у Полацк». Горад, так, з вялікай літары. Ну і калі от вярнуцца да вашага пытання пра настаўніка, напэўна, в нейкім сэнсе, хоць моя стылістыка, моя лексіка нават, зусім не падобная, скажам, на творы Владимира Караткевича, але все-таки, літаратуразнаўцы пишут, что Караткевича живопись, там Варлова графика, але безумоўна, вот Владимир Караткевич на мяне вельмі
паўплываў, калі я быў студэнтам гісторыкам, бо насуперак той убогай такой нецікавай шэрай гісторыі Беларусі, БССР дакладней, якую нам выкладалі, якая была такім падраздзельчыкам гісторыі там Расіі, насуперак гэтым падручнікам, гэтым лекцыям да нас прыйшлі кнігі Караткевіча, якія паказвалі нам нашу гісторыю як гісторыю еўрапейскага народа, дзе былі не шэрыя народныя масы, а дзе былі сапраўды героі, на якіх хацелася быць падобным, чые партрэты хацелася павесіць у сябе там у пакоі в інтэрнаце ці у бацькоўскім доме. Ну, таму, безумоўна, я ўдзячны лёсу, што вот якраз тады, калі я быў студэнтам-гісторыкам, праз розныя цэнзурныя рагаткі прыйшлі да нас кнігі Караткевіча. У спадара Владимира вельмі сур'ёзнае, вельмі важнае, істотнае, так сказаць, для разумення намі і гісторыі Беларусі, але і нашага сённяшняга месца тут і цяпер, і сур'ёзнае тлумачэнне заўсёды па-суседску з анекдотам, з тым, што запамінаецца. Якраз не маю тут тэксту, але я яго вельмі добра запамятаў, мой радавод да 5-га калена, там, дзе вы тлумачыце якраз, што у Полацку хлопец, каб стаць мужчынам, ну, не толькі там павінен дзвіну пераплысці, там, з луку, магчыма, страляць вельмі ж там мячом ваяваць, але яшчэ павінен ведаць свой радавод да 5-га калена. Калі гэтага не будзе ведаць, то яго проста выганялі як чалавека, які негодны. Але там гэты якраз гэты твор пачынаецца з такой сітуацыі, што прыходзіць сусед у Менску ў кватэры, які хоча пазычыць 10 рублёў проста, ну, а каб не толькі вось пазычыць, то яшчэ пацікавіцца, а чым жа займаецца пісьменнік. Ён так, ну, каб не задарма ўзяць гэтыя 10 рублёў, ну, і піша, і пытае, ну, а пра што ты там пішаш? Ну, і тут пісьменнік, герой, альтер-эго, можна сказаць, аўтара, кажа, а займаюся генеалогіяй. І той пачынае смяяцца, кажа, а ў мужикоў яе няма. І потым даходзіць да гэтага пісьменніка, што ён генеалогію блытае з гінекалогіяй, але гэтая думка сапраўды, але ў гэтым анекдоце, ну, глыбокая думка, што сапраўды і генеалогіі то у мужикоў практычна няма. Ну, дарагія сябры, вот вельмі добра, што мы заговорили пра гэта, бо сустрэча наша адбываецца якраз тады, калі мы згадваем сваіх продкаў, вот ужо хутка будуць задушкі альбо дзяды па-беларуску, да. І я глыбока перакананы, што сапраўды духовная энергія папярэдніх пакаленняў не знікае, яна жывіць і род, і цэлы народ дапамагае яму выстаяць у самых неспрыяльных такіх умовах, у самых страшных перыядах гісторыі, але гаючую сілу, стваральную такую жыццядальную сілу гэтай энергіі не кожны адчувае, а толькі той, хто захаваў канал сувязі з продкамі. А канал сувязі гэта памяць, гэта вот веданне пра іх. І я просто рызыкну, калі вот пра такія рэчы заходзіць гаворка, я просто кажу, што я рызыкну вам даць нейкае хатняе заданне. Паспрабуйце вы вот цяпер перад задушкамі, перад дзедамі, паспрабуйце аднавіць свой радавод да 5-го калена. Я ведаю, што шмат хто, напэўна, і ўжо даўно гэта зрабіў, але ўсё роўна, калі вы гэтым зоймецеся, калі вы гэта яшчэ не зрабілі, то прыйдзе той момант, калі вы адчуеце, як продкі пачнуць вам дапамагаць. Ну, а наконт анекдотаў, тут таксама загаварыў гаспадар Мікола. Ведаеце, у мяне ёсць такая, ну, ў нейкім сэнсе унікальная для беларускай літаратуры кніга, яна называецца «Пакуль ляціць страла». Вось, тут вот ёсць адна з першых маіх кніг, да, «Дзень, калі ўпала страла». І тут гэты вобраз стралы як жыцця так узнікае ў гэтай кнізе. Ну, дарэчы, бачыце,
бачите, тут такое в окно и Можна так яшчэ больш, да? и червоная страла. И коли вышла эта книга, это уже часы были национальное адраджение, конец 80-х, значит, она вышла великим накладом, 25 тысяч, по-моему, особников, ее почали продавать, а потом раптом она зникла, вот Миколу пошанцевала, тут белое в окно. Оказывается, ее забрали с усіх книгарнів тады, потому что нехто написал донос, что Орлов тут с Мостаком змовились и бел-червоно-белый стяг змясцілі на этой вокладцы. И эту книгу забрали адусюль, там 20 з нечым тысяч, и на счастье уже были іншыя часы, іншыя вятры дзьмулі. Так бы раней просто порезали на макулатуру, а так гэтае белое в окно у друкарні зафарбоўвалі рознымі іншымі фарбамі. Книга рабілася вусцішнай такой, страхалюднай, тому что фарбы были такие, что просто здавалося, понюхай, напахнуть будет, да, такого колеру. Вось, да, так, а вот у мяне этой вобраз працягнуўся стралы як жыцця у назве кнігі «Пакуль ляціць страла». Там я адказваю на 100 пытанняў маіх чытачоў, пытанняў таких вечных и недарэчных, таких простых и вельмі падступных. И там ёсць пытанне, сапраўды, вот, Микола навёў мяне на этой ўспамін, там ёсць пытанне «Расскажите свой любимый анекдот». Да? Ну, ведаеце, я отказываю там прикладно так, что я якраз, ну, я не супраць там рассказать, послухаць анекдоты палітычныя там ці якія-небудзь пабытовыя, але я, может быть, як гісторык по адукацыі, я прыхільнік усё-таки анекдотаў у, ну, таким першапачатковым сэнсе гэтага слова. Анекдотам калісьці называўся рэальны гістарычны выпадак з нейкай вядомай асобай, і часам гэты выпадак мог сказаць пра тую эпоху больш, чым цэлая навуковая манаграфія. Вот я там у гэтай сваёй кнізе некаторыя такія анекдоты і згадваю, якія сапраўды я нават у кнігах там цытую. Ну, напрыклад, война 1812 года, якую Россия вела с Наполеоном, для нас зусім не была, ну, для наших продкаў, былых грамадзян Рэчы Паспалітай, Вялікага княства Літоўска, зусім не была і чыннай, як для расейцаў. Вот. У Вялікай арміі Наполеона служила не менш за 25 тысяч літвінаў-беларусаў. Гэта былі прадстаўнікі эліты, якія марылі пра аднаўленне незалежнасці Вялікага княства, вот як і Міхал Рукевіч, пра якога мы тут на пачатку гаварылі. Але гэта гэта надзеі аказаліся ілюзіямі, бо Наполеон вёў сваю гульню іншую, і селяне не дачакаліся вызвалення ад прыгоннага права, і урад Вялікага княства у Вільні быў такім марыянеткавым, і застаўся ў гістарычных аналах такі выпадак апісаны, як пад Віцебскам Наполеон саскочыў з коня і у беларускай бабулі селянкі цераз перакладчыка спытаў, каму эта бабуля зычыць перамогі, ім, французам ці расейцам. И бабуля сказала, что я хочу, как вы французы, загнали москалев так далеко, как не вернулись ни яны, ни вы. Вот это был голос старой, мудрый, белорусский. Вот. Альбо, ведаеце, згадваецца ще такі гістарычны анекдот, таксама ён кімсьці з літаратараў вядомых занатаваны і застаўся ў гісторыі, як пачалася расійска-японская вайна, памятаеце, якую Россия проиграла ганебна, и там фельдфебель собрал, значит, своих жаўнераў и кажа, ну, царь-батюшка объявил войну японцу, значит, пойдем бить жидов и поляков. Да? Ну вот, так само. Альбо скажем, яшчэ вот, что тут згадаць, это я таксама ў той кнізе пишу. Дзедуля маёй добрай знаёмай
у Ваўкавыску ў 39-м годзе, калі ўжо прыехалі гэтыя камуністы туды начальнікі, ідзе па вуліцы ў капелюшы, ідзе гэты начальнік. Ну, по такой інтэлігенцкай звычцы мясцовы дзядуля прыўзняў капелюш і пакланіўся. А гэты начальнік кажа: «Привет», а дзядуля кажа: «Ад каго?» Таму гэта не спадабалася, і прыехаў чорны ворон. Забралі гэта дзядулю, і ён так і не вярнуўся. Просто за тое, вот за гэты вот выпадак, разумееце, такі, ну, вот, такі фатальны для яго. Ну, яшчэ, можа быць, адзін такі забаўны прыклад, смешны, бо хочется неяк, каб і нам і весело было ў нас, не самый веселый час, цяпер. Это згадваецца, я у той кнізе таксама падаю гэты выпадак, гістарычны анекдот. Расійскі пісьменнік Александр Куприн сядзіць у рэстаране «Славянскі базар» і на моцным падпітку пасылае тэлеграму цару Мікалаю II. «Долой самадзяржавие». І праз пару гадзін афіцыант прыносіць адказ. «Выпіл, закусі, Николай II». Да? А вось, ну, там подпіс быў Александр Куприн, Николай II. Ну, але этой Куприн, вот он не толькі такія тэлеграмы адпраўляў на падпітку, ён яшчэ даваў парады маладзейшым калегам. Быў такі славуты расійскі Аркадзь Аверченко, пісьменнік, сатырык. І ён прыходзіць да Куприна аднойчы, кажа: «Ты ведаешь, государь-император приглашал меня почитать новые рассказы его семьи, а я отказался, сказался больным». А Куприн каже: «Ведаешь, добра, што ты адмовіўся, але трэба сябе паставіць так, каб і не запрашалі туды», кажа. Вот. Ну, это вот такие вот згадваюцца мне рэчы. А яшчэ памятаю, прыходзіць журналіст да Якуба Коласа ўзяць інтэрв'ю, а той дровы коліць на двары. Ён кажа: «Над чым вы працуеце цяпер, дзядзька Якуб?» Той кажа: «Дровы калю». Ну, вот так. Ну. У спадара Владзіміра не толькі гістарычныя анекдоты, але ж і вельмі трапнае, вельмі часта дасціпнае апісанне не заўсёды радаснай, не заўсёды такой аптымістычнай рэчаістасці. Мне тут згадваецца апавяданне ці аповесць «За бугром, за рэчкай». Это, так сказать, нашая сучаснасць, можа, каму ўжо сёння падасца гістарычным, гэта час, калі ўжо апошнія гады Савецкага Саюза. І тут вяртаецца экскурсія на аўтобусе з Венгрыі і венгерска-савецкую яшчэ мяжу перасякае. Ну, там іх, карацей, доўга трымаюць, там усе гэтыя працэдуры, ўжо адчуваецца, што вярнуліся. І тут хто памятае яшчэ той час, хто бываў у Савецкім Саюзе, ведае тыя публічныя прыбіральні ў такіх месцах, на розных аўтавакзалах. Я то памятаю так у Лідзе па дарозе з Гародні у Менск. Ну, карацей, дзе трэба было па цэглах нейкіх скакаць праз калюжыны. Ну, і там яны бачаць і з жахам глядзяць, як з Савецкага Саюза вяртаецца нейкі немец на элегантным мерседесе, у белым касцюме, і ён там папытаўся якраз, дзе грамадская прыбіральня, дзе туалет, каб пайсці. Яму паказалі. І ён па гэтых цэглах там скача і плюхнуўся ў тую калюжу. Белыя штаны да каленяў там атрымаліся каляровымі, там карычневымі нейкімі. І Владзімір Арлоў піша: «Яму то ёсць куды вярнуцца, а мы ўжо вярнуліся». Тут, да. Бачыце, як слова наше адгукнецца. Вот што запомніў Мікола. Вот прыкладна такім колерам, у які боўтнуўся гэты немец, зафарбоўвалі вот гэта белае вакно. Это страшная была знявечаная моя кніжка, але все-таки раскупілі, не гледзячы на гэта. Я хацеў бы яшчэ на сам канец вярнуцца да гэтай вашай кніжкі, пакуль ляціць страла, але то на канец, думаю, што будзе дарэчы. Не, ну тут забудзем, можна і зараз. Можна і зараз, бо там, апрача анекдотаў, то яшчэ ёсць і пытанне пра
тосты Ага, ну улюбленные. да, ёсць такі, да. Я думав наконец, бо може сьогодні заканчивается бардовская осень, може організатори запам'ятають, так наконец сьогодні може нечто там отрымается. Але я думаю, що може постараемся запам'ятати. Запомнить, записать. Варенная память, это про тосты, да. Ну, сапраўды, может быть, сёння будем адзначаць заканчэнне фэсту, ці яшчэ якія-небудзь падзеі, там сёння, завтра, там это святочныя дні будуць. Да, там сапраўды было пытанне пра ваш улюбёны тост, і я там такі тост прапаноўваў. Ну, гэта такі перафразаваны дэвіз нашай шляхты. Славу айчыне, сэрца жанчыне, гонар нікому. Вось за гэта заўсёды я там са сваімі сябрамі ўздымаю келіхі. А яшчэ магу адзін тост прапанаваць. Прычым цікава, што ты тост я знайшоў у даносе, у паперах там полацкага магістрата, там данос сусед на суседа даносіў, як там сидзелі яны пілі, каго пры гэтым там лаялі, і тост захаваўся, да? Што і гэтыя панове, значыць, там выпівалі зноў і зноў, каб дзеўка кахала, куля мінала і шабля не брала. Бачыце, таксама добра гучыць, і таксама ў наш час, калі зусім блізка гэта жудасная вайна палыхае, таксама неяк актуальна гучыць. Каб не пераблытаць, як там, каб дзеўка мінала? Дзеўка не мінала. Каб кахала. Да, каб дзеўка кахала, куля мінала і шабля не брала. Ну і каб дзеўка не мінала, конечно, у падтэксце. Як я ўжо ў пачатку сказаў, для нас, ну, для нас, я так говорю, для мяне асабіста, але і для маіх сяброў, для майго пакалення, Владзімір Арлоў быў перш-наперш празаікам, перш-наперш адкрываў у літаратурных творах мінулае Беларусі, прычым такое іншае ад таго, якое мы ведалі, скажам, з падручнікаў, што цяжка жылося беларускім сялянам да кастрычніцкай рэвалюцыі. Але як часта дадае Віктар Шалкевіч, але і пасля рэвалюцыі не палягчэла. Іншае мінулае. Але Владзімір Арлоў яшчэ і паэт, што вельмі, дарэчы, сёння ў час бардаўскай восені. А я не толькі для мяне, але я і ў Менску спатыкаўся, спадар Владзімір, з такімі словамі. Пасля той вашай прэміі, еўрапейскі паэт свабоды. Ну, дык Владзімір Арлоў жа прозаік, а не паэт. Вы настолькі, як бы, сваёй прозай гэтую паэзію неяк так прыкрылі. А аказваецца, што я, ну, нават на той сваёй паліцы знайшоў некалькі зборнікаў вашых паэтычных яшчэ з 90-х гадоў, што гэта не былі гэта вершы ці паэмы, напісаны адмыслова дзеля прэміі. Ну, это вельмі дарагая і, трэба сказаць, самая важкая для мяне прэмія, прынамсі за паэтычную кнігу «Еўрапейскі паэт вальносці». Я яе атрымаў з рук Паўла Адамовіча, які тады кіраваў Гданьскам светлай памяці. Вось, і выйграў у зорскай барацьбе. Это прэмія міжнародная. Там было 7 яшчэ прэтэндэнтаў з Сербіі, са Словакіі, са Швецыі, з Кіпра, што я ўдзячны Гданьску, Польшчы за эту прэмію. Увогуле выйшла ўжо 4 маіх кніжкі па-польску у маёй вот пісьменніцкай геаграфіі. Ну і вот тут спадар Мікола захапіў яшчэ одну апошнюю, якая выйшла летась у Любліне, выдавецтве «Варштаты культуры». Гэта кніга маіх баладаў. Тут ім жанры я паспрабаваў, і яна выйшла па-беларуску і па-польску, але яна не паўтарае беларускую кнігу, бо люблінскае выдавецтва ўключыла зусім новыя балады мае беларускія, якіх яшчэ не было у Беларусі выдаць. Тут, дарэчы, цікавы такі выпадак, што кніжка мае загаловак «Паручнік Пятровіч і прапаршчык Здань». І звычайна кніжка, калі з'яўляецца зборам некалькіх твораў, то
то звычайна так бывае, што загаловак гэтай кніжкі это адзін з ці самы важны для аўтара твор. Тут такой паэмы няма. Гісторыя вельмі цікавая. Таксама коротко паспрабую расказаць. І весёлая. Я атрымаў у 2016 годзе яшчэ одну міжнародную прэмію, это балгарскую прэмію Алека. Яна названая ў гонар класіка балгарскай літаратуры Алека Константинова, які нарадзіўся ў горадзе Свіштаў на Дунаі, на мяжы з Румыніяй, там Дунай такі кіламетр, напэўна, шырынёй, калі не больш. Вось. І прэмія такая, даволі сімвалічная, але лаўрэат прэміі, для мяне это быў вялікі гонар, бо сярод лаўрэатаў там быў і Гюнтер Грас, напрыклад, там і Васіль Аксёнаў, Уільям Сараян, там, вось. Так вот, лаўрэат прэміі ганаровы госць этого горада цэлы тыдзень, ён там жыве, яму даюць, яго селяць у самый лепшы гатэль, гатэляў там усяго 3 в этом гарадку, і яму даюць такі квіток, і ён можа хадзіць у самы лепшы рэстаран, значит, 3 разы на дзень і замаўляць все, што ён хоча па гэтым квітку. І рэстаран гэты называецца Калгари. Чамусьці Калгари ў далёкім маленькім балгарскім гарадку. Мы калі сядзім там першы вечар з гэтым загадчыца там аддзела культуры мясцовая, это балгарка, і мой пражскі выдавец, я кажу, а чаму Калгари? А этой выдавец кажа, тому что господар был, это загадчица отдела культуры, а этой господар, это Калгари, был на олимпийских гульнях у Калгари, у бобслейной команде болгарской. А мой софийский коллега, выдавец, кажа, и болгары заняли апошнее место. И все, значит, як бы прогучало это, я и забылся. И вот я сижу один туды, особливо никто не ходил в этот ресторан. Я сижу вечеры, думаю, я такой важный тут гость, лауреат, я взял самое дорогое вино, замовил самые дорогие стравы там, рыбные, потому что Дунай побач, там плавают это все самы там и разные іншие рыбы. Сижу, и тут бачу, заходит велизарный человек таки, и иди одразу до меня. Я так зразумел, что это господар. А я думаю, зараз отбере у меня это вино, эту рыбу и скажет, тут бойска все твоей ноги не было, то ты меня разоришь. А он подходит и кажет, злый человек тебе сказал, что болгары заняли апошнее место. Кажет, запомни, болгары заняли 25-е место. И мне поляпал по плечи, подлил вина и сыснул. Да? Это вот такая передгісторыя. А на завтра меня гоноровые гостя повезли на берег Дуная. И экскурсовод мясцовый кажа, вот тут российская армия форсировала Дунай. И, кажа, тут великие могилки русских, тут этих солдат и офицеров. Кажа, некая дивная речь, кажа. Могилки российские, а фамилии все некие не российские, да? И мы сапраўды подходим, вот, и я бачу, что сапраўды не российские прозвища там. И там, коли шарагоўцы загинули, то там братняя могила, там просто такие коротенькие радки на этом мармуры белым, уже покрытым мохом, а у офицеров помники кожному персонально. Первые помники, які я убачив, на яких було написано «Поручник Петрович», на другим помнику было написано «Прапорщик Здань». Я думаю, чему? Я хожу и бачу белорусские и украинские прозвища. И потом я увечері потелефонував своему знакомому архивисту, той каже, а тому что, каже, российцы кинули форсировать Дунай, Менский и Волынский полки. И турки их там амаль усіх поклали. А потом уже поплыли гэтые там Тамбовские, там Воронежские гэтые. Вот такая вот история с назвой гэтай книги. Вось. Вот так. Книгу можно набыть, есть тут на столику. Да, апошнія 2 асобнікі. Там, мы потом зробім маленькую автограф. І яшчэ скажем про іншыя кнігі, якія толькі што выйшлі, але паколькі мы на бардаўскай восені, на свяце паэзіі, я прасіў вас прачытаць, можа,
колькі Ну, вершаў. и покольки я все-таки лауреат премии, да, польской, Не можна выкруціцца международной, просто. да, без гэтага нельга абысціся. Колькі у нас ёсць яшчэ хвілін? 5, 10, не ведаю. Я не бачыў, каб хто выходзіў, так што я думаю, што можна. Значит, дорогие сябры, моя книга балладов, написанная пераважна не ў рифму, верлибрам, и яны такие баллады сюжетные, и я за яе не буду, видать, читать. Я только хочу вам сказать трошки про змест, что тут есть такая баллада «Кат Бальтазар» про полацкага ката 17 стагоддзя. Я его імя знайшоў таксама у паперах полацкага магістрату. Тут есть баллада, присвяченная Франциску Скорину, «Аркады Пады». Тут есть две украинские баллады, волынская, галицийская. Тут есть баллада «Апошняя жанчына Казановы» про мою поездку у замок Духцев, где это теперь Чехия, где Казанова провел апошнія гады и писал свои мемуары. Вось. Тут есть баллада, присвяченная моему бацьку, Цвіў Скрыпень. И калі хто атрымае эту книгу, набудзе, то я рекомендую пачаць на ноч сёння прочитать «О полночи в лондонском доме» балладу. Ну что в лондонском доме? Ну привиды, конечно, там и все остальное о полночи з'являются. Вось. Ну а злые языки, коли я атрымаў премию «Европейский поэт свободы», пускали чутки, что я у рифму не умею писать. Так я вот вам зараз прочитаю несколько вершаў как раз у рифму. И верши я буду читать стоячи, не могу я их сидячи читать. Несколько вершаў. Працуе, выдатна. Ну, будут некоторые хулиганистые, может быть, верши крыху, але тут, я думаю, ну, все такие дорослые, больш-менш, альбо зусім малые, якія не зразумеюць нічого. Ветер. Ветер, да гэта всяго толькі розніца ціскаў. Дзе тая дзева, якую за школай ты ціскаў? Жыць гэта ісці супраць ветру, адкрыўшы забрала. Дзе тая рэчка, што ледзьве цябе не забрала? Дзева памерла, паспеўшы панянчыць унука, рэчка зняцела сама, без усякай прынукі. Ты паглядзіш у яе перасохлае люстра, нешта згадаеш з таго, што казаў Заратустра. Можа, вось гэта? Адны паміраюць зарана, но другія запозна. Адкрыецца рана памяці соннай знячэўку, філосаф засранай. Як яе клікалі? Аня, Ганулечка, Ганна. Я зараз хочу прочитать вам верш Клава, верш, присвеченный Клаве Салтыковой. Клава Салтыкова – гэта жанчына, якая улетку 1915 года стала на 1,5 месяца музой для нашего гениального поэта Максима Богдановича. Калі яны абое лекавалі свае сухоты невылечныя тады ў Крыме, у старым Крыме. И несколько годов тому вышла энциклопедия Максим Богданович. Я одразу думаю, что там написали про Клаву. У Богдановича есть верши, присвяченные Клаве. Там яе нават не згадали, эту Клаву, потому что цнотливые литературазнавцы вырашили, что про такие речи нельга писать, что Богданович як бы, ну, кахаўся з замужняй жанчынай, и что Клава – гэта гераіня інтымнага дзённіка Максима Богдановича, дзённіка, які дагэтуль не надрукаваны таксама тымі самымі цнатлівымі Богдановича знаўцамі. І в адказ на тое, што пра Клаву не было ніводнага радка, я напісаў гэты верш. Ты выходзіш на ганак, шчаслівая, з понтам імксінскім, глыбіня сустракаецца тваіх чорных вачэй, вечар сіні зусім. Ты крутила роман летась с князем грузинским, а теперь твой обранник, поэт з Ярославлю, Максим.
Ён чытаў табе вершы і прагна кахаўся, нібы заўтра збіраўся в іншасвеце пайсці. Ён такі вынаходнік, адважны, неўрымслівы вершнік. Ён такі. Сонца ўпала на ходнік, быў херес дапіты, пах дурманна язмін, навіваючы сум. Ён шукаў сабе рыфму да слова ланіты. Ты прилегла ў падушкі і ўздыхнула: возьми. Боже, што ён шаптаў табе ў вушка, ў міжножжа, у водар дзвюх прасцінак салёных ад поту і не. Захлыналася ты і хацеў адвярнуцца нечы цёмны партрэт на зелёнай сцяне. Ён казаў табе потам: тут грекі любілі і готы, тут вачыма прахожых пранікліва скіфы глядзяць і пытаюцца моўчкі: адкуль ты і хто ты? І за кожнага з іх буду браць цябе я. Буду браць як рабыню, гітэру, наяду, як русалку з падводнага саду. Дай мне яду, каханая, ад самоты. Ты лічыла, што ён не паэт, вершаплётнік альбомны, з тых, якіх легіёны і свет іх трымае сабе на забаву. Ды ўчора ён на мове сваёй прачытаў трыалет. Ты здзівілася, келіх паўнюткі здрыгануўся ў тваёй паўнаватай руцэ. Зразумела? Амаль нечагуткі. Лацінская цэ на рэцэпце ягонам шматзначна маўчала. Сарамлівы партрэт быў ражаны мовы чужой таямніцай. Што такое ліхтарня, спакуса, дзянніца? Што такое песняр? Мо паэт? Ён валодае магіяй словавых, музыкай, колерам, пахам. Ён з паветра табе можа выткаць санет. Зяе зорка Венера на чэрвенскім даху. Ён паэт. Ён прамовіў недаўна ў кафейню потай, каб нам разам аднойчы патрапіць у рай. Хоць на лета забудзем пра нашы сухоты, хоць на лета, пачула ты, лета. Каня, леташні князь з-пад Схінвалу ў лету, што проч удавіцы пакіне набор пісталетаў. Ты належыш паэту, Венера, на мове яго мелавіца. Колькі вам засталося піць херес масандры і любіцца нагбом пад сузор'ем касцы, колькі вам засталося на рызыку ісці той танцы сярод маладых алеандраў. Ты выходзіш на ганак, шчаслівая, з понтам Іўксінскім. Новы ранак спаткаўся і новы санет. Ты кахаеш, ты ў вечнасць ужо адплываеш. Твой каханы паэт. Дякую. Нехай гэта будуць воплескі і Максіму Богдановичу, і Клаве Салтыковай. Ну і, напэўна, яшчэ адзін на заканчэнне верш. Таксама пра каханне. Пасля тваіх званкоў мяняецца надвор'е, капель звініць або кладзецца снег, залеву або знічку неба дорыць, і воўк лапланскі паскарае бег. Пасля тваіх званкоў каты пяюць на дахах, самнамбулых кормяць цёплых рук, і сэрцы пачынаюць гулка тахкаць у возыкаў з-пад Прагі і прылук. Пасля тваіх званкоў вяртаецца надзея, і суіцыду хтосьці кажа бай, растуць валютаў, курсы ад зладзейкі, замест кішэняў лезуць на Тутбай. Мой Божа, мы сусвет народзім новы, у сваіх абдымках ты багаславі. Мы вынайдзем для закаханых мову, са смеху, стогнаў, слёзавай любві. Мы ўлежнымі пабудзем з гэтай поўняй, але пад коўдрай хопіць і турбот, каб закахана беларускі слоўнік у друк аддаць пад самы Новы год. На гэтым маглі б і завяршыць, але яшчэ напаследак маем добрую навіну. Владимир Орлов не толькі чытае цудоўна, але і піша, і выдае новыя кніжкі. І выходзяць яны тут у нас, яны даступныя, дзе можна іх сёння набыць. Адна з іх ордэн белай мышы. Ну, пару слов, я думаю, варта сказаць. Гэта
аповесць пра ідэальную краіну. А якая можа быць ідэальнай? Скажыце пару слоў, калі ласка, можа. Назву гэтай кнізе дала аповесць, альбо там аповесць казка, якая некаторыя называюць, дзе ўсё сапраўды ідэальна, уладкавана. Чаму ідэальна? Таму што там ўсё насельніцтва этой краіны складаецца с одного короля, одного министра, одного генерала, там, одного профессора, одного студента, одного письменника. Усіх по адным, усё уладкавана выдатна. Раней там нешта было, і профессоров было больше, студентаў, яны там бунтавалі, ну, всіх засталося по адным, карацей, і жыве краіна сабе спакойна і заможна, але аднойчы спакой парушаны. Каралевскі ювелір зрабіў адзіную в этой краіне вышэйшую ўзнагароду, ордэн белай мышы. І паўстае пытанне, каго гэтым ордэнам узнагародзіць. І шэф службы бяспекі, конечно, лічыць, што яго, ён самае важнае пасля караля асоба ў дзяржаве, а кароль раптам вырашае ўзнагародзіць пісьменніка. І тут высвятляецца, што ў краіне няма ніводнага чытача. Усе спісы правяраюць пад даных, няма чытача. Тым не менш, кароль кажа, нет, я ўзнагарожу пісьменніка. Бо, нехай сабе няма ніводнага чытача, але ўсё-таки пісьменнік сам, калі піша свой твор, то ён яго, напэўна, счытае. Іх, ведаеце, цягне да вечнасці гэтых усіх валадароў. Ну, вот такая вот книга. Ну и про другую я одразу скажу два слова. Это три оповести «Танцы над городом». Называется книга, оповесть, якая дала назву этой книге, присвеченная, сомнамбулам, лунатикам. Я в дзяцінстве таксама быў сомнамбулам. Мяне там показывали специалистам, возили, ловили там, калі я выходил ночи там непритомный. Вот. И, ведаеце, у дзень гэтыя мае героі, сомнамбулы, якія танчуць на даху недабудаванага гатэля, яны паміж сабой незнаёмыя, а ўначы ўтвараюць такое маленькае таемнае братства, адчуваюць сябе неверагодна свабоднымі асобамі. Ну і тут яшчэ працяг этой аповесці, гэта «Чорны чалавек на зялёнай канапе», страшная назва, але самая страшная тут аповесць гэта «Дом з дамавікамі». Рэкамендую таксама калі-небудзь на ноч прачытаць, і цікава, калі вы сможаце заснуць. І вот гэтых кніг тут ёсць трошкі ў нас, і мы зробім, я магу сказаць пра гэта, вон там будуць гэтыя кнігі, і зараз пакуль маленькі перапыначак, настройваецца гітара, там вот можна будзе зрабіць нашу маленькую аўтограф-сесію і набыць гэтыя кніжкі, атрымаць аўтографы, і глядзіце, тут это белая мышь на картушы, на вокладцы этой книги. Мышь это с короной, мышь это старажытны сімвал гэтай дзяржавы, пра якую ідзе гаворка. І мастак змясціў лацінскае выслоўе над мышкай «Хабен суа фатали белли», і кнігі маюць свой лёс. Звычайна толькі і цытуецца гэтая частка, а насамрэч гэта не ўсё выслоўе. А працяг гучыць так, што, значыць, і кнігі маюць свой лёс, а працяг гучыць так. Але залежыць ён ад чытачоў, таму што і лёс любой кнігі сапраўды залежыць ад чытачоў. Ну і я буду рады, калі у вашай зале з'явяцца чытачі гэтых кніг. У нас, на шчасце, не ідэальная краіна, не ідэальная дзяржава, ёсць і чытачы, не толькі пісьменнікі. Я спадзяюся. Сапраўды, караля, на шчасце, няма яшчэ, да? Цяпер будзе аўтограф-сесія каротенькая, пакуль музыкі падрыхтуюцца, але я яшчэ хацеў бы дадаць, што там таксама з кнігамі Андрэй Янушкевіч, беларускі кнігар, можна набыць, і тым я горача рэкамендую адну, у якой ёсць таксама тэкст Владимира Орлова, гэта успамін пра Міхала Анемпадыстава. Міхала Анемпадыстава, які быў добрым духам гэтага фестывалю, які шмат гадоў рыхтаваў плакаты на фестывалі, які шмат гадоў быў у жыры. Ён і паэт, дызайнер, графік, мастак, ён аўтар усіх
тэкстаў легендарнага народнага альбому, пісаў шмат якім беларускім гуртам, сябра, якога не стала ўжо амаль 4 гады таму. Так што кніга завецца «Простыя словы», як яго такая песня, якую, дарэчы, ён ужо як бы пачуў у адной з вандровак па Беларусі, дзесьці на Палесе, якую яму аўтару праспявалі як народную песню. Так што дзякуй, гаспадар Владзімір. Кніжкі можна будзе... Дзякуй, гаспадар Мікола. Кніжкі можна... Кніжак. Теперь добрый вечер. Вітаю всіх знайомих тут і всіх присутних в цей вечір, який присвячений вашій Бардовській осені, яка в городку была великой подеей у свой час. Ну и добре, что вернулась она на сённяшний час. И на початок хочу заспевать песню на словы спадарыні Ларисы Геніуш, беларускай паэтэсы, якой сын Юрка Геніуш працаваў калісь у гарадку. Ну и лечу тут дзяцей. Такі ўспамін пра Ларысу. Песня под заголовком «Дзявочыя сны», ткачыха. Пра гэта, як дзеўчына перад выйсцем замуж ткала сабе абрусы, рушнікі, ну і вопратку, у якой ішла да шлюбу. Не зязюлька куела ракі, че дзяўчына сабе рушнікі. Не зязюлька куела ракі, че дзяўчына сабе рушнікі. Ранным раннем ще стук-стук-стук-стук, а чаўночак слізгаецца з рук. Ранным ранкам ще стук-стук-стук-стук, а чаўночак слізгаецца з рук. Пролатай, чаўначок, пролатай, струны нітак льняных закранай, на ей песню родную звони, будзі ў сэрцы дзявочы агні. На ей песню родную звони, будзі ў сэрцы дзявочы агні. Хай з-пад зграбнай дзявочай рукі цвітуць макі, чабор, васількі. Хай красуюцца, як з году ў год, на шаўковістых днём на лугоў. Хай красуюцца, як з году ў год, на шаўковістых днём на лугоў. Пролатай, чаўначок, пролатай, хлопец дзеўкі сваей не пытай, каму з песняй ручнік яна тчэ, бо стралой закрасён уцячэ. Каму з песняй ручнік яна тчэ, бо стралой закрасён уцячэ. Пролатай, чаўначок, пролатай, калі свахі спякуць каравай, тады зорна навокал глядзі, убачыш узорны рушнік не адзін. Тады вокал так зорка глядзі, бачыш ручнік не адзін. Пролатай, чаўначок, пролатай, струны нітак льняных закранай, чы ўзорам ручнік і абрус,
так чароўны, як ты, Беларусь, чи узором рушнікі абрус. Так чароўны, як ты, Беларусь, чи рушнікі абрус. Так чароўны, як ты, Беларусь. Такая доволі меланхолійна песня. Ну, еще одна такая песня, яку я уже сам придумал, можно сказать, написал. Песни наши, песни. Песни, наши песни с родной стороны. Песни, наши песни с глибини души. Песни, наши песни, життя народу моего. Песни, эх, веселки, с вами жить легко. Песнях вы, песни, життя народу моего. Песни, эх, веселки, з вами жить легко. Покохав я вас песню с дитячих годов. Жить мне было весело, як я вас śpiewał. Про кохання, про змагання, сльози проливав. І на все життя у серці я вас затримав. Про життя і про кохання сльози проливав. І на все життя у серці я вас затримав. Життя наше з песней на хвалях пливе. Я нада узвишнього нас усіх вяде. Дико співайте пісні родные, ти їх добре знай. Зимі не загинеш, это добре знай. Дык śpiewajcie песни родные, ты их добро знай. С ними не загинешь, это добро знай. Ось такое, що... Ну, ще одна пісня, яку заспіваю до слова, ну, вічної пам'яті Анатолія Паремського, який писав, а в молодості він писав доволі такі жартовні пісні. І така буде пісня доволі веселая, яка може навіть попасть на листи przebojów дискополю. Ось такое, что...
качаринка, для мяне ты як іскринка, як зярніца, як цыганка чараўніца. Мяне вабіш твоє цело, прызнаюся табе смело, чорчики твоих вачах не даюць мне спаць і па начах. І не сплю я так да ранку, можа, з'явішся на ганку, а калі цябе угляжу, то на месяцу не усижу. Дай мне руку поцелую, бо люблю тебя одную. И хочу с тобой, конечно, прожить в счастье целую вечность. Дай мне руку поцелую, бо люблю тебя одную. И хочу с тобой, конечно, прожить в счастье целую вечность. Ты життєм моя і світом, так, як я упойним летом. Ти, як вина Ребека, як букет чаровних квіток. Качаринка, качаринка, для мене ти як іскринка, як зерниця, як чаровниця. Чаровниця. Ну не все. Еще одна песня. Тоже такая довольно сумная. Про маму Беларусь, як би так трохи вспомнив. І така доволі так. Ну, але спробую її заспівати. Про маму мою я песню спою, про маму мою, про Белую Русь. Успомню той час, як з бабулей ходив, у Галинку в церкву я свой шлях проложив. А годы ішлі, і мяняўся той час, я ўсё дараслеў, цябе пазнаваў, прыгожасць твою у сэрцы нашу, мою Беларусь, мою Беларусь. Прыгожасць твою у сэрцы нашу. І сёння іду я шляхам былым, кахаю цябе. Нашу матчыны мой край. І сёння іду я шляхам былым, нязменна люблю і кахаю цябе. Вачэй твоих сінь, чароўны пагляд, я ў сэрцы нашу матчыны мой край. Вачэй твоих сінь, чароўны пагляд, я ў сэрцы нашу матчыны мой край.
тут була певна недарэчнасць, калі б я прадстаўляў перад канцэртам Яна Карповича, вы яго ўсе ведаеце, ён тут гаспадар фактычна. Вялікі дзякуй, пане Янку, я вельмі цешуся, што пішуцца новыя песні, і я вельмі рады, што мы пачулі песню на словы Анатоля Паремскага, чалавека, як я яго памятаю, вельмі цёплага, вельмі такога сардэчнага і вельмі цікавага паэта. Так што час дзядоў, час успамінання продкаў, добра, што яго тут песня прагучала. А цяпер на сцэну запрашаю таксама маладога харызматычнага выканаўцу Змітра Вайцюшкевіча, якога думаю, што тут у гарадку ведаеце амаль так добра, як Яна Карповича. A ja trzymam uchwyt z kamery. Nie, haj będzie. Jeszcze nie? O nie, u mnie średnio będzie. Widoczne ten pulpit nie pasuje trochę. Panie. Czego się ruszasz? Ja jeszcze nie jem, muszę ostro się... Dobra, zaraz muszę ostro się znacznie. No tak? Czy niżej trochę chcesz jeszcze? Раз, два. Добрый вечар, шановне господарства, гарадок. Я вельмі рады сустрэчы, даўно не бачыліся, колькі гады два, можа быць, я ўжо не памятаю, колькі 2 гады. Ну вось, дзякую Богу, сустрэліся. Спадзяюся, будзем бачыцца. Пра што сёння праграма? Ну, спадзяюся, дагоджу ўсім, будуць новыя песні, якія вы не чулі, і будуць, спадзяюся, добрыя старыя. Так, што это мы не будзем сёння спяваць. А я пачну такіх не сваіх песень, якія я вельмі люблю, песні на вершы беларускага паэта Адама Русака, а аўтары розныя, і пра іх я буду таксама казаць. Песня называецца «Я люблю бярозку». Я люблю бярозку, што пяе з вятрамі, думае ў зацішку, думкуе чарамі, што стаіць ля саду, ды мяне чакае, як іду дадому, клоніцца, вітае, апускае косы над маёю сцежкай, нібы дзяўчына дорыць мне усмешку. Я люблю бярозку каля роднай хаты, дзе увечар зорны запеюць дзяўчаты. Я люблю бярозку, што пяе з вятрамі, думае ў зацішку, думку вечарамі. І калі далёка ад дому вандрую, па сваёй бярозцы я тужу, сумую. По сваёй бярозцы я тужу, сумую. Я люблю бярозаўку. Ну, я з бярозаўкі, а тут землякі, трэба было ім якось так трошки, таму што яны не могуць вярнуцца, а бярозаўка па іх сумуе. Дзякую вялікі.
Яшчэ одна песня на верш Адама Русака. Мы даўным-даўно зрабілі гэты праект, так рэдка адбываецца магчымасць яго заспяваць, то я з гэтых песен вам пару праспяваю. Называецца «Где ты, зорка моя», таксама паэзія Адама Русака, а музыка Ігоря Лученка, беларускага кампазітара. Где ты, зорка моя, прамяністая, за якія ты хмары скатилася, где ты, радость моя золотистая, на якой ты стяжинцы сгубилася. Я шукаю тебе, углядаюся у небесные дали высокие, без тебе мне дорога неясная, что ляжить у просторы далекие. Где ты, зорка моя непогасная, за якими схована облоками, узыди, засвяти, зорка ясная, счастьем сердцу моему одинокому. Где ты, зорка моя, прамяністая, за якія ты хмары скатилася, где ж ты, радость моя золотистая, на якой ты стяжинцы сгубилася. Наступная песня я яшчэ, можа, ну як бы не спяваў сольна, граў на кларнетах у ансамблі «Палац», і сюды таксама мы маглі прыязджаць і на басовішча, і ўвогуле першыя паездкі на вашыя землі. Мы з «Палацам» у 94-м годзе, гэта колькі гадоў ужо будзе 30, амаль што хутка 30 гадоў назад, першы раз прыехалі і першы раз аказаліся на Беласточчыне і заблукалі, не было гэтых GPS-навігатараў, а былі толькі мапы. І мы такія, значит, некім, не ведаю, можа, это быў гарадок, можа, ну, мясцовая некая такая вёска. Спыніліся некі дзядзька на прыпынку, і мы так: «Препрашам, пан, як до Біалогостоку доехаць?» А он: «Я не пан, я Вася». І мы такія: ну все, мы на Беласточчыне. Песня, якраз, ну, я быў малады артыст, які слухаў увесь час, як я спяваў песню «Данчик», а пасля шмат хто яшчэ. Называецца песня «Не шукай ты мяне». Не шукай ты мяне каля жытніх палёў, не шукай, не шукай, калі к сэрцу майму ты дарог не знайшоў, не шукай, не шукай, не кажи ты мне слов, что не греют теплом, не кажи, не кажи, кали сердце твое не палая огнем, не кажи, не кажи, кали сердце твое не палая огнем, не кажи, не кажи. Не спявай под окном ты мне песни своей, не спявай, не спявай, калі ў сэрцы твоим будут песни не спявай, не спявай.
калі ў сэрцы тваім будуць песняні, не спявай, не спявай, не шукай ты мяне каля жытніх палёў, не шукай, не шукай, калі к сэрцу майму ты дарог не знайшоў, не шукай, не шукай. Ну, як бы, да, яшчэ одну песню хочу заспяваць, таму што яна разам вот эти все песні на верш беларускага паэта Петруся Броўкі, і гэту песню спявалі песняры, а я вучыўся на песнярах, і дзякуючы песнярам я стаў беларусам. Ну, кожны па-свойму. Я прыйшоў на канцэрт у далёкім 86-м годзе на канцэрт у Лідзе. Я вучыўся у музычнай вучэльні як кларнетыст, я играю на кларнеце яшчэ, на саксафоне, і убачыў, як яны играюць, як это, жыўцом, без фонограмм, вось, як уключаюць апаратуру, як рэпетуюць. І для мяне гэта, я думаў, што я ўсё жыццё хачу спяваць в аркестровай яме, сімфанічнай, як бы, в аркестры играць. А вось потом паслухаў, як яны спяваюць, і там быў такі верш напісаны Якубам Коласам, «Мой родны кут, як ты мне мілы». І я вот, як бы, хлопец з Бярозаўкі, трасянка, натуральна, яшчэ па-беларуску, можа, так не гаварыў, як зараз, так лепш ведаю, чым тады. Дык вось, і нешта такое пераключаецца, вось такой. В нейкі момант я адчуў, што я хачу быць беларусам. Вось такая гісторыя. І песняры мне вельмі падабаліся, я на іх вырас, скажем так, стаў. Песня на верш Петруся Броўкі, і зноў такі музыка Ігоря Лученка. Я не могу про вас забыться, вы все со мной, як нават сплю. Вы мне скажите, за что я гэтак вас люблю. Вы мне скажите, за что я гэтак вас люблю. Бярозку тую многоплачку, што ля бацькоўскага двара, і тую рэчачку гушачку, якой далёка да Дняпра, і тую утульную мясціну, дзе мы пілі кляновы сок, і тую вузкую сцяжыну, што быццам жоўты паясок. Я не магу пра вас забыцца, вы ўсё са мной, як нават сплю. Вы мне скажите, за что я гэтак вас люблю. Вы мне скажите, за что я гэтак вас люблю. Дякую. А зараз песні на верш беларускага паэта, журналіста, які, на жаль, уже будзе ў наступным годзе як 5 гадоў, Алесь Ліпай. Ён узначальваў агенцтва Белапан у Беларусі, а яшчэ пісаў вершы. Паколькі ён быў добры журналіст, а паэт, ён сябе як бы так адчуваў, але не крычаў, як некаторыя паэты. Я паэт! І ўсе ведаюць, што ён паэт. А Алесь, ён пісаў выдатныя вершы, і так склалася, што я так трохі запозна гэта адчуў. І вось адна песня на ягоны верш, называецца «Я браў цябе за руку». Я брал тебе за руку,
давай научу лятать, да в волі, як павуку, тянет і самоти ткать, а ти виривалася, ці то був ветропорив, і потім гублялася у вуличним гущари. Я тебе обдимав, давай научу лятать, бо світ без кохання турма, бо все без кохання дарма. Я тебе обдимав, давай научу лятать, бо світ без кохання турма, бо все без кохання дарма. А ти виривалася з-під моїх м'яких крил, і потім гублялася у вуличним гущари. Лятаю поміж зарниць, шукаю тебе оттуль, не боїшся навальниць і паляўнічых куль. Я веру, ты здольная покинуть навек село и стать тушкой вольною, со мною крыло в крыло. И научу лятать, и научу кохать, бо свет без кохання турма, бо все без кохання дарма. И научу лятать, и научу кохать, бо свет без кохання турма, бо все без кохання дарма, бо все без кохання дарма, бо все без кохання дарма. Дякую. Пару песен для дзяцей, паколькі дзеці ёсць, а песен для іх няма, трэба і для іх заспяваць. Я хочу, каб вы таксама дапамагалі гэтыя песні спяваць. Першая песня пра страказу. А як па-польску будзе страказа? Як? Громко? Конік польны, хай будзе так будзе. І там пра што песня? Тоня страказа ў рэчцы, і вырашылі выратаваць яе сяброўкі, конікі польныя, правильно? А важка, страказа, такі верталёт. Як это? Ну, короче, важка. І ваша задача зробіць ten хур, значить, тих важок. Зы-зы-зы-зы-зы-зы-зы. Зы-зы-зы-зы-зы-зы. Зы-зы-зы-зы-зы-зы. Зы-зы-зы. Сколихнулася трава, на радце тривога. Тоня страказа, треба допомога. Не выплыве сама, у віры яе адносіць, ні соломинки няма. На рыбацкім плёсе зы-зы-зы-зы-зы-зы. Вы! Зы-зы-зы-зы-зы-зы-зы. Зы-зы-зы. Можна кинуть бы листок, як мосток понтонный, ды до прорвы толькі крок. Мостик там потонет. Сестры, любы, ратуйте! Пошкодуйте, пошкодуйте! Страказа летить одна і бяре пад пахі, крылам узмахне яна, ды даремны ўзмахі не хапае сілы, бо намоклі крылы. Зы-зы-зы-зы-зы-зы. Вы! Зы-зы-зы-зы-зы-зы. Зы-зы-зы. Тут другая подлятая і сяброўку абдымае. Ось і трэцяя за ёй ляцяць. Грамадой уже чацвёрты ёсць памер, потым пяты, шосты, сёмы. Над ракою гул вясёлы. Ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла. Хор! Зы-зы-зы-зы-зы-зы. Зы-зы-зы-зы-зы-зы. Зы-зы-зы. А враж пенится, быццам кружить вертолет. Подняли топельницу, уратовали от бядот. Дякую. Так, я забыл сказать, что это верш белорусского поэта Алексея Пысина. Ему было б уже годов 100,
там 3, магчыма, ён такі быў чалавек, ён ваяваў, пасля пісаў вершы пра вайну, а таксама выдатнейшыя вершы пісаў для дзяцей, для тых, каму цікава. На тым століку гэтыя дыскі ёсць, іх можна будзе набыць пасля канцэрту. А зараз вось мы трохі так разагрэлі наш апарат, вось зараз складаная задача. Зараз трэба не зы-зы-зы спяваць, а песня называется «Чубатка». У вас так кажут «Чубатка»? А что ваша чубатка робить? Яйка несе. А что еще? Так, ну, значит, все правильно. Все правильно и ваша робить. Только наша еще повинна пильновать кураняток. Каб яны там не лезли нигде в огород, и каб яна была такая смотрящая за этими куранятами. Поспробуем. До березы до тыну привязали чубатку, каб яна кураняток не водила на градку. Каб яна кураняток не водила на градку. А чубатка кудахча, силы много я маю, ось трымаю бярозку, в огород не пускаю. Ось трымаю бярозку, в огород не пускаю. Ну і яшчэ, паколькі мы тут недалёка ад пушчы Белавежскай знаходзімся, ведаеце, я учора гуляў па Беластоку і убачыў некую кнайпу, якая называецца «Глодны Вільк». І, ну, это не реклама, а мне песня просто такая ёсць. Песня «Голоднага ваўка». І я б хацеў бы, вас-то покормяць, і нас, артыстаў, покормяць, можа быць, сёння. Але ваўка ніхто не покорміць, ён сам павінен сабе ўпаляваць нешта. І вось воўк у лесе, у пушчы Белавежскай зараз. Як вы, воўк, покажите. Ваша задача так выйти, да. Вышли все мои запасы, а на уме одно, что ни мяса, ни килбасов я не ел давно. Я не шкодный волк, я голодный волк. Ён не шкодный волк, ён голодный волк. Пошкодуйте, не бараку, плачу як ягня. З'ел бы я вала, собаку, з'ел бы я коня. Я не шкодный волк, я голодный волк. Ён не шкодный волк, ён голодный волк. Холодна шея комора, опустел наш хлеб. Шлите ежу мне за мора, каб не спрутянел. Я не шкодный волк, я голодный волк. Ён не шкодный волк, ён голодный волк. La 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 la
І наступная песня уже такая для детей зусім. І ваша задача зараз хотілося, щоб ви просто показали дітям, як треба кричати у городку. І там треба так сказати, ну, елегантно, інтелігентно, як хочете, но треба сказати «Моцний той, хто сябра має!» И песня, вот Вовка песни, я не сказал автор песни про Вовка Леонид Дранько-Майсюк. А зараз яка песня, яка прозвучить, это написал белорусский поэт Артем Ковалевский. И вот зараз песня про анёлка, який потребує сябра. А той моцний, хто сябра має. Хто за анёлком посябрує, і он один зусім сумує. Клык стал, покорчив ножки і уклінчив ля дорожки. Бо вядома сябра гэта, хто зимой, весной і летом подбадьорить, подтримає. Моцний той, хто сябра має, моцний той, хто сябра має, моцний той, хто сябра має. Ла-ла-ла-ла, вам-пам-пам-пам-да-да-да-да, вам-ла-ла-ла-ла, лам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Вельмі тяжко быць самотным, не баракаю, гаротным, нават птушки і жывёлы хочуць мець сяброў вясёлых. Бо вядома, сябра гэта, хто зімой, вясной і летом падбадзёрыць, падтрымае. Моцны той, хто сябра мае, моцны той, хто сябра мае, моцны той, хто сябра мае. Ла-ла-ла-ла, ла-пам-пам-дам-да-да-да, о-да. Бо вядома, сябра гэта, хто зімой, вясной і летом падбадьорыць, падтрымае. Моцны той, хто сябра мае, моцны той, хто сябра мае, моцны той, хто сябра мае. Дякую, дякую. Для дзяцей мы уже заспявали, а зараз песня для жанчын, можно так сказать, потому что у меня вельмі шмат, але я и для мужчин спяваю, потому что весь час про мужиков забываюсь, потому что все лаўры толькі вот дзяўчатам, матулям, жанчынам, усім. А про мужиков не лічыцца добрым тоном спевать, але я эту песню просто заспяваю, потому что ведаю, что яе тут любят. Про эту песню я скажу позднее. Называется песня «Бела, бела, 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 белорусочка моя». На верш Владимира Некляева. Я блукал по белым свете, я шукал тебя одну, и летал за мною ветер на чужую сторону. И я с надеей обдымался, целовался я с весной, я с тобой не сустракался, разминуся я с тобой. Мне спотканий призначали, прихожу не по весне, не занятыми вачами. Поглядали на мяне, ты однойчы поглядела, не чужая своя. Бела, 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 белорусочка моя. Ты споткалася, як дзіва, калі стаў я сумаваць па нязнаной, па адзінай, той, што Бог не даў спаткаць. І душа моя сомлела, як цябе ўбачыў я. Бела, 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 белорусочка моя. Мне спотканий призначали, прихожу не по весне, не занятыми вачами. Поглядали на мяне, ты однойчы поглядела, не чужая своя. Бела, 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 белорусочка моя. Ра-па-та-да-да-да-да-да, ла-ла-ла.
серце зазвенело, і як тебе убачу я, бела, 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 русачка моя, бела, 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 русачка моя. Ну і яшчэ адзін вобраз. Дзяўчына, якая ўжо у школе яшчэ вучыцца, але закахалася ў хлопца, і бацькі нічога не могуць ёй зрабіць. Уже не чуе яна уже натолькі пра этого хлопца, вучыцца не хоча, вочы уже бачыць толькі яго, увесь час пра яго думае. А тата з мамай думалі, трэба ж як-то все, караці, трэба нешта рабіць з дачкою. Песня пра гэта. На верш Алеся Камонскага. Соромится яблыня ў белым убранні, соромится дзеўчына прагі кахання, з усмешкай збянтэжанай свет аглядае, і некуды раптам бяжыць у адчаі, і вушы не чуюць, і вочы не бачаць, а сэрца грукоча. Так хочется счастья, жыццё раптам стала суцэльным чаканнем, і з вуснаў злятае, прыйдзі мой каханы. І хто не прыходзіць такою хвілінай, каб даць ёй магчымасць прачнуцца жанчыны, той просто глухі ці сляпы ці убогі, загіне ў баку ад галоўнай дарогі, і вушы не чуюць, і вочы не бачаць, а сэрца грукоча. Так хочацца жыццё раптам стала суцэльным чаканнем, і з вуснаў злятае, прыйдзі мой каханы. І шчаслівы той, хто пачуў і прыходзіць, хто дзеўчыне ў палкім жаданні дагодзіць. Жыццё пачынаецца, верыце людзі, ім гора не будзе, ім смерці не будзе, і вушы не чуюць, і вочы не бачаць, а сэрца грукоча. Так хочется счастья, жыццё раптам стала суцэльным чаканнем, і з вуснаў злятае, прыйдзі мой каханы. Ну, вось жаночий вобраз еще, я ведаю, что вы песню эту любите, наверное, Геннадия Бураўкіна, песня называется «Дачакайся, матуля». Вось яна, ну, ведаеце, мне здаецца, хорошая песня, тому ничего казаць не буду, лепш заспеваю. Калі шчасце адуць, ці заціхну ў журбе, я заўсёды, матуль, вспоминаю цябе і нясу як закляцце перад Богом віну, што цябе, моя маці, я пакінуў адно. Ты мне родная самая, по душы, по крыві. Ты жыві, моя мама, доўга-доўга жыві. Ты мне родная самая, по душы, по крыві. Ты жыві, моя мама, доўга-доўга жыві. Сярод тлуму людскога і ў прыцішаным сне цісне сэрца трывога, як ты там без мяне. Пасля розстані горкай, перажыўшы турму, на бацькоўскім падворку зноў цябе абдыму. Ты мне родная самая, по душы, по крыві. Ты жыві, моя мама,
долго-долго живи. Ты мне родная самая, по душе, по крови. Ты живи, моя мама и тата, долго-долго живи. Больше ніколи спокуси зло мене не кране. Про тобой повинюся, як ніколи ранее. Ты мне родная самая, по душе, по крови. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Ты мне родная самая, по душе, по крови. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Дякую. А ту песню заспеваю на верши и музыку Яромира Нагавицы по-белоруску, потому что у Беларусі Нагавица не так вядома, як у Польшчы, у Чехії, у Словакції, натуральна. І я радий з нашому знайомству асабістам, потому что мы разом, ён ведае, что я ёсць, і ён мяне запрашаў у Астраву, у свой клуб, і мы ўдваіх ігралі ягоныя песні. Ведаеце, калі ён суперзорка, то я там быў, ніхто, нікому невядомы артыст з Беларусі. І я, там быў такі двубой, можна было сказаць. Ён 3 песні, і я 3 песні. Ён скажа, а зараз будзе эротычная песня ягоная. Цікава, што Дзіма заспявае. І у меня была песня. Так што людзі ў мне спявалі, можа быць, нават я адну з песень вам напрыканцы канцэрту заспяваю, но не тую, якую я сказаў перад гэтым, а тую больш весялейшую. Караці, вы зразумелі. Пра што песня? Святло Сараева, ведаеце, гэта пра уходцаў, пра бежанцаў, людзі, якія вымушаныя зараз з Украіны пакідаць свае дамы і кудысьці ехаць, некуды ўцякаць. І гэта вельмі складана, таму што вось што наперадзе, ніхто не ведае. І каб ісці да гэтага Сараева, да гэтага святла, трэба сілы, а сілы дае каханне, любоў, вера ў Бога, вера ў чалавека і рука бліжняга свайго дзіця, роднага нейкага чалавека побач. І вось песня пра гэта. Позавчера Галицкий, вые ветер злый, раньше, что мы мели, с водою поплыли, и от подробный статок, быцем душек сны, мы летим удали в осенние листы. Не сгорают дровы, не стыне нутро, а лет час исти уже спать. Запах горкомена, Сараева светло, там завтра будем шлюб с тобой убрать. Пробощу святыни нас свяжены веки, кветки тамарыску, такие драки, рака назад вольется у мора бераги. Мы двое тут унизе и небо у горы. Не сгорают дрова, не стыне нутро, а лет час исти уже спать. Запах горком геным Сараева светло, там будем шлюб, моя голубка, брать. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. З наших пекных снов побудую дом, з дуба будзіём і белых камянёў. Ведай, хай кожны, як тебе любіў, будзе ён навекі стаяць, а мы ў ім. Не згараюць дровы, не стыне нутро, але час ісці ўжо спаць. Запах горкам геным Сараева святло, там будем шлюб, моя голубка, брать. А давайте мотивчик этой. Сейчас. La
Ну и так, ближе до финала я казал, что тему мужчинам. И я хотел бы вам проспевать песню, якая называется по-белоруску и по-чешски, по-моему, так само «Старый муж». Это значит, ну, про человека, про старость песню. Як человек на старости годов вырашил, я у детей, по-моему, в счетах пытал. Дети, что вы знаете, там 12 годов были школьники, зайдуки там со школ. Кажу, что вы ведаете про старость? А кто-нибудь там, хлопец такий кругленький был, такий сидит. Ну что, старость то не радость. И вось гэта песня «Нагавіцы», пераклад зрабіў Андрей Хаданович. И мы, коли вот разом выступали с Нагавицей у Астраве, мы почали неяк так. Як неяк хутко, стоп. То есть старый человек, он нигде не спеша. Мы все поволі. Як постарею, буду добре знаться на старым вине и книжном пыле. Як постарею, буду чхать на всех старых. А крім сяброў, что нас любили, набуду пензли и пергамін душ. И сяду ля ракі ў чаканні цела ў душ. Твой старосветский муж. Светский муж. Як постарею, гроші все потрачу на приймач, а решту на квартиру. Як постарею, у кав'ярні сяду як глядач. Зірну і не поверу, набуду пензлі, і пергамін, і туш, і праз окно глядеть мучий гонор душ. Твой старомодный муж. Модный муж. Як постарею, гальштук куплю в стареньким секонд-хенде. Як постарею, то почну не пить якобы хто, а выпивать як денди. Набуду пензлі і пергамін і туш, і все скажу тобі без слова. А кому ж? Твой бородатый муж. Да ты муж. Пятьдесят, 55, 63, 67, 72, 77, 81, 83, 85, 86, 89 и 2 дни. 80, 95, 96, 97, 99. Живите долго. Больше, чем 100. До самой старости. Ну и песня жартаўлівая. Гэта песня провокация. Гэта песня
Я на некоторых концертах пытаю, ten мужчина, о котором спевается, он хотел бы загудеть и загулять, у кабет пытаю завжди. Они говорят, ну, конечно, хотел бы. А я кажу, что не. И он хотел бы звертить увагу на тебе просто, своей провокации. И он хотел бы, чтобы она его целый час хвалила. Бо мужчина, это як дитё. Його треба хвалити. Коли і он не буде, якби так, ну, треба казати, ну ти золотий. Ти самий лепший. Ти самий мой дорогий. Як я тебе. Ти моє серденько моє, ти моє соненько. Саме. І коли мужчину хвалиш, то він становиться, ну, лепшим. Тому що він не пойде до жонки, він пойде до бара. А коли добрая жонка, то и он завсёды в руках у ее, правда? Это типа, куда? Домой, золотые, давай. Под Беловежье, як называется, Свинорой? Наревка. Был концерт. Я приехал, как бы, завчасне, а было уже ничего было там пробачить и так далее. И захотелось пива. И уже поставив машину, гляжу, некто продає пиво. І я гляжу, там на кошт не бачно. І так питаю, ілі коштує пиво? А він на мене глядить, дядька, так. Это ты написал песню про выдру? Думаю, якая выдра? По Вовка писал там, ну, про кого только не писал. І тут до мене дійшло, що ця пісня, з цієї, яку ви зараз почуєте. Я кажу, ну я написав. І він каже, ну сьогодні у тебе цілий день пива безплатно. Так що я вже втікав від його, я всі бокалами до мене прибігаю. Ось така. Життё як золотое, у сусіда Боїнг і Майбах, а моє життё зовсім не тоє, а моє життё ну просто жах. Я такий бідний, як той грош бідний, я зовсім не крутий, але мені дає, що мене кохає, каже, ти золотий. У сусіда видра молодая, а я фут разнорки купил, а моя ніколи не питає, з ним гуляв і кольки я пропив. Я такий бідний, як той грош медний, я зовсім не крутий, але мне дає, що мене кохає, каже, ти золотий. Мой сусід пилу такую має, що дуби їй можна пиловать, а моя ніколи не питає, де я сьогодні буду ночевать. Я такий бідний, як той грош бідний, я зовсім не крутий, але мне дає, що мене кохає, каже, ти золотий. Золотая у мене царица, а другой такой нигде не взять, як с такого счастья не найти. С радости такой не загулять.
Я хотел вам подякувати за то, что вы пришли на эту встречу и на мой концерт так само, что засталіся. Ось, что можно, кому треба подписать диски, так само это важно, подтримать артиста. Я хочу вам проспевать новую песню, колядную. Ось, мы кожную, нават тут Бельскую я не спевал, а тут у городку. Премьера песни. Ось, яна будет симфоничная, с оркестром, вельми пригожая песня. Называется «Колядное святло». Песня может быть не такая веселая, ну, знаете, не крикливая, но на коляды и никто и не кричит, потому что это цуд, потому что все дети приехали, внуки приехали, бабця с дедом плачут от счастья, за то, что вся семья, все столы ломятся, и что вот этот момент цуда мы сустракаем все разом. Вот про это что песня. Кутя собрал на столе, колядный вечер настае, и над усім, что у нас было, плыве колядное святло. Колядное святло над нами проплывая, и чтоб там ни было, нам светит знов и знов колядное святло, и свечка золотая под Божьим образом, где молится любовь. Мы заблукали на земли, ветры дороги замяли, але над стежкою одной горит светло для нас с тобой. Колядное святло плыве над Беларусью, и у радости плыве, и у стоянной журбе, каханая моя, я за тебе молюся, и чую голос твой, молюся за тебе. Колядное святло над нами проплывая, и чтоб там ни было, нам светит снов и снов колядное святло, и свечка золотая под Божьим образом, где молится любовь. Колядное святло плыве над Беларусью, и у радости плыве, и у стоянной журбе, каханая моя, я за тебе молюся, и чую голос твой, молюся за тебе, и чую голос твой, молюся за тебе. Ну и так, на развитание я хотел бы вам... Я виду, что вот эти молодые там хлопцы приехали специально с Гайдовки, как послушать эту песню. И мне вариантов нема придется, потому что они уже были у Бельского, это моя фан-группа. Ось. И я рад, что, видите, некоторые артисты белорусские кажут, что Войтюшкевича любят, якби, ну, виключно пані, які трошки у годах. Неправда, меня молодь так само любит, я этому радий. Так что песни, и эта песня сучасная, можно кричать, давайте, может, таки просто текстом. Лепш разом. Сам насом. Меньш казак. Ад разом. Ни в чым не бывает одной причины. Из этой причины про все молчим. Так лишь полечи. Життя навчило завжди покидать за плечима супльоти учинку, каб літучи, зникать іначе. Але магчыма, лепш разом, сам насам, меньш казак, лепш разом, сам насам, меньш казак, адразу. І ми заплуталися, як наушники, і праз гэта ўсё напружанне моташна і усцішна. Ніяк не навучымся расставацца лёгка і прыгожа, і каб усе пераможцы, што тут нам паможа, а может
разум, лепший разом, сам на сам, меньше казак. одразу. Робить час повольним і мкливим, по-розному кожним. Я п'ю поособку горілку і пиво, а може лепш Разом, сам на сам, меньше казак, одразу. Лепш разом, лепш разом, сам на сам сам, на сам, меньше казак, меньше казак. одразу. Лепш разом, Сам на сам, меньше казак, одразу. Дякую. Ну и зусим на финал. Песня на верш Владимира Короткевича называется «Ты и я». И тут можно кричать громко своему суседу, суседцы, значит, что это было? О! Ты и я! І тому що ми так певно сказали. Ти і я. Ну, то есть, якби, найлепшому приятелю, коханому сказати ти і я. І то есть, такий знак щирості, так повім. Ты и я пролескался по рану, рыбца вишню яростной магни, кропля на спине левиафана, радуга накрыла новолиц. Кропля на спине левиафана, радуга накрыла новолиц. Ты и я, ты и я, ты и я, ты и я. Потерянным валом ветра снится, вера, что огнем перу. Паутинка в пекле на больнице, откажи на ухо ландеру. Паутинка в пекле на больнице, откажи на ухо ландеру. Ты И я, ты и я, ты и я, ты и я. и я внизу жить ураган и ветер, вечный мой закат и страшный бой. И як мне вот снова прожить на свете без тебя, Танютка, и славой. И як мне вот снова прожить на свете без тебя, Танютка, и слабой. И я, И я, ты и я, ты и я. ты и я, ты и я, ты и я, ты и мы. Дорогие сябры, великий вам дякую за то, что вы есть, и я вам желаю багаття и здоровья. Это самое важное. Здоровье особисто, потому что это важно. Особливо апошние 2 годы мы зрозумели, что такое важно. Берегчи своє здоров'я. І бути багатими. Багатими не тільки грошима. Значить, треба мати шмати. Але і ділитися гэтымі грошима. Але ще треба мати серце. Теплое, горячее сердце, каб очень, каб радоваться кепскому надворью, короткому дню, холодному там некому студеню и так далее. А после определения доброй дороги, каб не было виз, каб мы могли ездить, каб никто ни с кем не воевал, был мир, и соседи жили в спокое, никто не гинул на фронте. Вот, я этого вам желаю. А это багаття. Багаття — это все медь, вот это все счастье. Еще ваши мары, які повинні здійснятися. Я желаю вам здійснення ваших мар, кожного з вас. Бувайте здорові. З вами був скромний, легендарний, харизматичний білоруський артист містер Войцешкевич. Бувайте здорові, живите пока, а мы уже ж поедем до дому, до хат. Зеленой дубровью
мы ночевать будем, и вашей ласки вовек не забудем. У вашей Господи широкое поле, нехай же на счастье цвіте ваша доля. На речках на ваших параллели, каб воды, каб плавали с криком гусей караводы, каб жито у поле трубою лилось, каб сало у хате кублами лялось, что день у капусте, каб плавала шкварка, на ёй калі трэба лялась, дівчата, я ще вам жадаю прибытку у хате, нямала, нямного, что год по дитяти, не будили крылы, яшчэ і за тое, калі пашанцуе на год и подвое два раза в 500 плюс. Дорогу ж мы знаем, на вас я гость, и ездить мы будем на вас в городок часто в гости. Кто на отведы, кто на родины, возить караваны, ходили по осины. Бывайте здоровы, живите богато, а я уже ж поеду до дома, до хаты, в зеленой Дуброве. Мы ночевать будем, и вашей ласки вовек не забудем. Я уже думал, что ты насыпаешься и не представляешь эту песню «Бывайте здоровы». Просили, и послушаемся. Песня, яна, ну, можно сказать, что новая, она звучала уже у Бельскую и на неких концертах. Про что песня? Она называется «Життё гэта сёння». Як по-польску. «Життя есть dzisiaj». И то есть мы с вами споткались. То есть bardzo важный момент для меня и для вас, мам, надея. И кожный так наш новый день прожитых, это треба учиться, дети. Учиться треба. Але и жить сёння, не чакать, что будучыня некая там повинна быть, и она треба планаваць. Не может быть хаотично. Але радоваться сёння жыццю, нашей теплой сустрэчы в Городоцкім доме культуры, якому дякую вялікі. Так, это соло. Життё гэта сёння, пра заўтра і учора. Мы марым ці помнім з усякіх гісторый. Життё гэта сёння, шлях памяці ў моры, знаходзіць прычыну былому, якое маўчыць за плячыма. Життё гэта сёння, шлях памяці ў моры, знаходзіць прычыну былому, якое маўчыць за плячыма. Життё гэта сёння, а будучы дзень перад тым, як настане, бязгучна шукае сваё апраўданне. Жыццё гэта сёння, не дзівіць на ілнасць бягучых хвілін, што ўжо непапраўна сябе адхіліла. Жыццё гэта сёння, не дзівіць на ілнасць бягучых хвілін, што ўжо непапраўна сябе адхіліла. А зараз патчым на мне і паўтажамы. Ствараю простор, як ветлівы аўтар. Не кожнаму слову, не кожнаму гуку паслухаць немец пра тое, што выйдзе на гэтае месца. Не кожнаму слову, не кожнаму гуку паслухаць немец пра тое, што выйдзе на гэтае месца. La
легендарный, скромный артист Дмитрий Вачушкевич. Скромный, только раз сказал, что можно набить его диски и взять автограф. Я за его скажу это другий раз. Можно еще так само просить подпис у Владимира Орлова. Jeszcze można tak samo nabyć książki. Chciałbym zakończyć nasz wieczór zapraszając сюда на эту сцену господара Wojta Wiesława Kuleszu. No, ustaw się na niego od razu. Поскольку Центр культуры, Городоцкий центр культуры важный партнер сегодняшней Бардовской осени. Так что у двоих Magdalena Otysz i Wiesław Kulesza. Obok. Już mam go. Dziękujemy bardzo. Tak króciutko, chcemy tutaj podziękować w imieniu, myślę, wszystkich zebranych i organizatorom. Akurat organizatora nie ma w tej chwili tu na miejscu, ale także wykonawcom dzisiejszego festiwalu za to, że właśnie po ponad dwuletnim okresie przerwy mogliśmy gościć na naszej scenie bardowską Wosień. Także cieszymy się bardzo i tutaj pani dyrektor stara się zadbać, żeby na tej scenie było często i fajne występy, i śpiewacze, i poetyckie, i inne. Natomiast ja myślę, że dla bardowskiej Wosieni znajdziemy zawsze miejsce. Oczywiście do tańca trzeba dwojga. My chcemy, a myślę, że organizator zrobi wszystko, żeby na drugi rok też się spotkać, ale biorąc pod uwagę współpracę właśnie takiej fundacji z Gminnym Ośrodkiem Kultury, z Gminnym Centrum Kultury oraz takim jeszcze dobrym prognostykiem, ja uważam, jest to, że zarówno po stronie organizatora można zauważyć człowieka związanego z Gródkiem, a dzisiaj na dzisiejszym festiwalu też jako wykonawca był nasz artysta Janek. Także myślę, że oni razem wspólnie to wszystko zorganizują, tak żeby na drugi rok spotkać się na tej scenie na bardowskiej Haściomni. Dmitry uciekł, czy jest? Nie, ja tu... No chodź. To zapraszamy tak serdecznie. To znaczy tak, pani dyrektor, parę słów? Dwa słowa, bo pan wójt dosłownie wyjął wszystko mi z głowy, to co chciałam też powiedzieć. Proszę państwa, bardzo dziękujemy i cieszymy się, że ponownie na tej scenie zagrali wspaniali artyści oraz nasz lokalny bard, pan Janek Karpowicz. Bardzo mi na tym zależało, tym bardziej się cieszę i ze swojej strony bardzo się kłaniam nisko organizatorom. Tutaj też patrzę w kierunku Łukasza, więc bardzo dziękuję. No i bardzo ważne, że coraz takim zaufaniem się cieszy ta impreza, coraz więcej jest uczestników, także jeszcze raz bardzo wam dziękujemy za przybycie. Proszę. Zapraszamy. Skromnie, troszkę więcej. Może jakiś śpiewnik tutaj się znajdzie, że trzeba będzie przetłumaczyć i zaśpiewać następnym razem. Aha, w ten sposób. Także dziękuję bardzo. To ja na koniec jeszcze zaczytаю to, что и на початку, то, что треба, jakby обовязково. Ja захочу набивати диски, книжки. Головне, щоб камери не виключили, як це буду читати. Організатор фестивалю «Бардовська осінь» фонд «Тутака», ініціатор і шматгодовий організатор «Щити», зв'яз «Укорість едукації і промоції білоруської культури», партнери Більський дом культури, Білостоцький театр лялек, Гмінний центр культури в городку, Infinity Group, Білоруський пен-клуб. Задание дофинансовали Министерство внутренних справ и администрации Польши, Подляское воеводство, город Білосток, амбасада Королевства Нидерландов в Варшаве. Медіапідтримка, Польське радіо Біałystok, телевізія Білсад, Білоруська радіо Рація, TVP3 Białystok, Radio Akadera, Gazeta Wyborcza, Gazeta Współczesna, Kurier Poranny. Ja, Mikola Wawraniuk, Akademia Organizatorów, dziękuję wszystkim wam i do czarchowych zустріч. Глядите белорусский тыдень и слухайте белорусское радио Рация.